Парам-пам-пам. Вітаю, при мікрафоне Юля Алексеева. Тарас Таналіцький і Мара Дамкович у нас сьогодні у ефірі. Мара, вітаю. Привітання, добре. Привітання, Мара, так. Вечір. Так, ми зараз будемо... Ми недзе. Ми будемо абмяркоўваць сёння пракат твайго фільму. Ну і калі хопіць часу і паразмаўляем пра сам фільм. Гаворка пра фільм «Пад шэрым небам», твой паўнаметражны дебют. Мне падаецца, ён адзіны паўнаметражны фільм агулам, прысвечаны беларускім палітвязням. Сам спрабаваў узгадаць, ці ёсць нешта такое, ці рабілася. Бачыў некалькі дакументальных фільмаў, але тэма не прапрацаваная, мне падаецца. Ну, я таксама не ведаю пра іншыя фільмы, якія былі пры беларускіх палітвязняў. Мы афіцыйна сфармулявалі дакладнае апісанне, што гэта першы ігравы фільм пра падзеі 20-го года, зроблены беларускім аўтаркай альбо аўтарам. Мае агенты продажу гэты фінал, дарэчы, прапускаюць, таму што мы размаўлялі з імі пра фільм «Гуца», і сказалі, што яны не будуць улічваць гэтае кіно і будуць упарта казаць, што гэта першы фільм пра беларускія падзеі. Маецца на увазе фільм «Мінск» расійскага рэжысёра Барыс Гуца. Хаця, ну, у мяне сумленне чыстае, я іх пра гэта папярэдзіла. Вось, што цікава, дарэчы, у адной рэцэнзіі датошны, пільны рэцэнзент, я не памятаю ўжо адкуль, але англамоўнай рэцэнзіі дакапаўся, выкапаў, знайшоў. Знайшоў. Што правда, ну, сказаў, што мы заслужылі на тое, каб называць себе першым. Ну, там, як бы, все роўна, калі казаць пра тэму палітвязняў, у Гуца іх няма, яны проста, ну, гэта калі пра 20-х. Давайте забудзем пра Гуца. Пра увогуле пра 20-й год. Гэта так ёсць розніца ў гэтым. Парам-пам-пам, шановныя слухачы, калі вам падабаецца гэты падкаст і вы хочаце падзякаваць нам за нашу абсалютна DIY працу, то у нас ёсць старонка на Buy Me Coffee, і вы можаце там заданаціць нам з Тарасам і нашым сябрам, якія нам у гэтым дапамагаюць, на каўку. На монтаж гуку. І на цудоўныя вокладкі для Ўлада Рубанова. Парам-пам-пам. Мы ўжо адразу паляцелі з гэтай тэмай палітвязняў, не паспелі нават павіншаваць Мару з стартам пракату, і таму адразу такое пытанне ўвогуле, як атрымалася гэта зрабіць. Ці былі цяжкасці ў гэтым, каб такую стужку у шырокі пракат пусціць у Польшчы? Ну, ці абмежавана хутчэй абмежавана. Ну, ўсё роўна. Пракат ёсць пракат. Гэта сур'ёзная рэч, сапраўды. Слухайце, дзякуй вам вялікі. Я таксама ў межах абвестак згадаю, што фільм можна будзе глядзець у кінотэатрах ад 28 сакавіка у кінотэатрах у Польшчы. І важная штука, калі раптам вы хочаце паглядзець кіно і глядзіце у рэпертуары свайго кінотэатра, і яго там няма, напішыце кінотэатру мэйл, што мы хочам паглядзець «Пад шэрым небам». Тады, магчыма, у нас будзе яшчэ больш пляцовак і яшчэ больш паказаў, таму што гэта нелёгкі працэс. Я думаю, што з аднаго боку гэта звязана з тым, што у прынцыпе у польскім кінабізнесе і ў пракаце не самыя лёгкія часы, для аўтарскага кіно. Асноўная наша праблема была ў тым, што мы не маглі доўгі час знайсці пракатчыка, які бы проста ўзяўся за гэты фільм. Варта патлумачыць, што звычайна, калі вы фінансуеце фільм праз такія нармальныя сцежкі, праз нармальныя аперацыйныя праграмы у польскім кінафондзе, у вас пракатчык з'яўляецца на этапе фінансавання. То бок вы знаходзіце сабе гэтага пракатчыка, з ім дамаўляецеся яшчэ на этапе вытворчасці фільму. У мікрабюджэтах такога няма, то бок спачатку паўстае фільм, і потым вы пачынаеце высвятляць, што з гэтым фільмам рабіць. Думаю, што не ў 100% выпадкаў так это выглядае, але гэта вельмі распаўсюджаная практыка, таму што проста пракатчык не можа фінансава ўвайсці на этапе вытворчасці, ну і плюс яго не вымагаюць для атрымання фінансавання. Таму мы шукалі гэтага пракатчыку ўжо з гатовым фільмам, і так як замежны агент продажу знайшоўся адразу пасля інфармацыі пра Трайбеку, то у выпадку з польскім пракатчыкам усё было значна больш складана. Патройна цешуся, што знайшлася фірма, якая вырашылася, ну таму што уваход у пракат звязаны таксама з інвестыцыяй уласнага часу, але таксама і уласных грошай. «Жоўты шалік» называецца гэта фірма, гэта цытата з назвы фільма, якая узялася за наш фільм і выводзіць яго у пракат вось у сакавіку, да. Якая ёсць інфармацыя ўжо, якую ты можаш агучыць? Колькі гэта будзе гарадоў? Колькі гэта будзе... Працэс ідзе, слухай, нічога не магу так агучыць, таму што гэта літаральна, ну, на дадзены момант ёсць уступныя дамоўленасці з некаторымі сеткамі, магчыма, мы зможам трапіць у нейкія фарматы ў такіх камерцыйных пляцоўках. Далей гэта дамоўленасці кінотэатр за кінотэатрам. Не маю такой інфармацыі, таму што гэты працэс актыўна ідзе. Зноў ж такі, гэтай перамовы з кінотэатрамі, гэта вельмі нелёгкі
доўгі працэс. Таму яшчэ раз, калі вы хочаце паглядзець гэты фільм у сваім кінотэатры, пішыце туды мэйл з пытаннем, калі ў вас будзе «Пад шэрым небам». Я думаю таксама, што і польскі кінотэатр, разумееце, мы такі фільм, які адной нагой там, а другой нагой тут. Бо мы нібыта польская вытворчасць, пры гэтым гэта не польская тэма, гэта не польскія акторы. Мы замежны фільм, па факце, атрымоўваемся, а пры гэтым зроблены ў межах польскай вытворчасці. Ну, і вось цяжка. Магчыма, не ведаю, кінотэатры баяцца, што не захочуць глядзець нашу гісторыю палякі, таму што не будуць адчуваць, што гэта для іх. Я не ведаю, вельмі цяжка мне пра гэта казаць. Хаця рэакцыя ў СМІ мясцовых была цалкам. То бок з усіх рэцэнзіяў, якія выходзілі, мы траплялі ў спіс найлепшых фільмаў 24 года па версіі Culture.pl. Мы атрымалі станоўчыя рэцэнзіі там і ад Інтэрі, ад Выборчай. Былі таксама, трэба сказаць, адзначыць, што былі негатыўныя, але прапорцыя прыкладна там 70/30 у бок пазітыўных рэцэнзіяў. Таму, вось так. Ці будзе магчымасць паглядзець гэты фільм онлайн? Калі я цяпер кажу, фільм можна будзе паглядзець онлайн, то ўсе, хто ўжо там пачаў гугліць, як набыць квіткі, закрылі кампутер і такія, ладно, я пачакаю, пакуль будзе на платформах. Калі ласка, не чакайце, пакуль будзе на платформах, таму што таксама уяўляю сабе, што кожны рэжысёр будзе казаць такую штуку, але рэальна гэты фільм абсалютна інакш глядзіцца ва умовах кінотэатра. На маіх уласных прадзюсарах гэта было пратэставана. Калі мы складалі монтажку, яны глядзелі на кампутер, а потым, калі яны паглядзелі ў кіно, першыя нашыя там прагляды яшчэ працоўныя, то раптам было зусім іншае кіно. Это зусім інакш успрымаецца на вялікім экране, пры добрым гуку, пры, проста такіх умовах, у якіх вы можаце занурыцца, не будзеце адпісваць на смс-кі, не ўстанеце пасярэдзіне рабіць гарбатку. Гэта кароткае даўгое кіно, варта таго, каб пайсці ў кінотэатр. А як ўсё ж такі з улікам таго, што, як ты сама казала, гэта такі амбівалентны в поўным сэнсе фільм, што ён адначасова і беларускі, і польскі па вытворчасці, прынамсі, а па тэме беларускі менавіта. Як, напэўна, вось ваша каманда спрабавала тады захвоціць кінотэатры, як перацягнуць іх на свой бок? Слухай, я вам паклішу пракачка. Задасіўся пытанні, і ён будзе ведаць значна больш, чым я, таму што я сапраўды проста ў гэтых перамовах абсалютна не ўдзельнічаю. Ён гэтым займаецца, і я дзесьці там проста чакаю на вынік. Але насамрэч, калі я казала пра тое, што гэта фармулявалася як там першы беларускі фільм пра пратэсты, ігравы беларускі фільм пра пратэсты, то гэта так было сфармулявана ў камунікацыі агентаў продажу. Цяпер мы спрабуем падкрэсліваць у размовах пра кіно тут і таксама у тых цытатах з рэцэнзіяў, якія мы выбіралі, тое, што гэта кіно перадусім пра людзей, пра пачуцці, пра каханне, пра жывых людзей, а не пра палітычныя вялікія падзеі. Это не продажавая фішка, тому што рэальна сапраўды так ёсць. Гэта не кіно, з якога вы там паглядзіце і даведаецеся кароткі курс сучаснай геапалітыкі. Гэта не пра гэта. Гэта перадусім пра адносіны людзей. І я разумею, што на фестывальных паказах альбо на адмысловых паказах, якіх у мяне ўжо было дастаткова шмат, гэта менавіта чалавечы аспект адгукаецца людзям. Канешне, размовы дамінуе палітыка. Пытанне заўжды пра тое, што мы Беларусі, таму што мы нічога не ведаем. А як там, а што, а дзе надзея, а што будзе. Але тым не менш з гэтай гісторыяй звязваюцца і ў яе уключаюцца нават тыя, хто абсалютна нічога не ведае. Мэта не ў тым, каб ведаць, у тым, каб саадчуваць. Але калі казаць агулам, вось, напрыклад, наколькі проста польскаму кіно прабівацца на польскія пляцоўкі для паказу? Таму што, разумееш, я думаю, што тут пытанне яшчэ маштабаў, напрыклад, пракатнай кампаніі, якая цябе бярэ. Таму што ёсць вельмі вялікія кампаніі, пры якіх ты разумееш, што будуць укладзеныя велізарныя грошы ў прамоушн, і наколькі ты там гледачоў гэтыя грошы перакладуцца так ці інакш. Я думаю, што кінотэатры, канешне, яны разглядаюць там патэнцыял, камерцыйны патэнцыял фільма. Глядзяць, пэўна, на тое, ці ёсць там вядомыя прозвішчы, але таксама глядзяць на тое, колькі грошай рэальна будзе гатовы гэта пракатчык укласці ў тое, каб рэкламаваць гэты фільм. Я думаю, што гэта вельмі важна, але я хочу азначыць, што праблемы з пракатам, праблемамі з тым, каб прабіцца там у кінотэатр, і праблемы ў тым, каб у гэтых кінотэатрах потым, я цяпер ужо кажу, у нас яшчэ прэм'ера наперадзе, але па досведзе вось гэтага года яны не толькі ў нас, яны не толькі ў нашай вось беларускай гісторыі. У мінулым, падаецца, годзе срэбраныя львы гдынскага кінафестываля, акторка ўзнагароджаная ў Гдыні, рэжысёрка, у якой гэта другі фільм, якая ўжо таксама выпрацавала сабе пэўную распазнавальнасць у Польшчы. З абсалютна выпрацаванымі таксама індустрыйнымі кантактамі. Яны год шукалі пракатчыка.
Яны шукалі пракатчыка год, і ў выніку іх узяла тая ж фірма, якая ўзяла нас. І таксама выводзіла абмежаваны пракат. Гэта фільм, дарэчы, які атрымаў узнагароду у конкурсе Проксіма в Карловых Варах. Ну, то бок, нармальная гісторыя фестывальная таксама гэтага кіно была. І тым не менш яны мелі такія велізарныя цяжкасці. З таго года, яшчэ з мінулага года, фільм, я не ведаю, як яго перакласць, «Шэмпы», «Ашмёткі», неяк так. Цудоўнае кіно на цяжкую тэму з Гдынскага кінафестываля. Таксама каля года яны шукалі пракату. Ну, то бок, так ёсць гэта нелёгка. І потым, калі ты падкрываеш проста дадзена і глядзіш, колькі гледачоў на гэта пайшло, вялікі пракатчык, там, пад 200 экранаў, і ты бачыш 18 тысяч. Ну, на польскую рэчаіснасць гэта відавочна, ну, вельмі слабы вынік. На твой погляд, колькі павінна гледачоў паглядзець менавіта ў Польшчы? Ну, залежыць ад таго, які фільм. Цяпер гэта касмічна памянялася, тому што калі у цябе на дэбютны фільм пайшло 30-50 тысяч, это типа круто. Але я памятаю моманты, калі ну, на Клер там пайшло колькі 4 мільёны ці колькі. Ну, то бок гэта іншыя крыху маштабы. Это іншыя маштабы. Але ну, для параўнання таксама, там, калі глядзець на такого маштабу фільму, як «Іо», які быў намінаваны на Оскар, там таксама каля 50 тысяч было у польскіх кінотэатрах. Не, «Іо» з Калімоўскага. Так, з Калімоўскага. Ну, то бок шмат было такіх сітуацый, дзе падавалася б увесь прамоушн працуе на тое, каб гэты фільм ўсё ж такі фестывальная публіка прынамсі паглядзела, але ну ковід вымыў публіку з кінотэатраў, на жаль. Слухай, мы будем спадзявацца, што на твой фільм прыйдзе вялікая колькасць гледачоў. Хацеў бы яшчэ запытаць цябе, як шлі, у цябе ж былі паказы у тым ліку ў Італіі і былі паказы ў Великабрытаніі, але гэта нельга назваць пракатам, гэта хутчэй патлумач, што гэта было? Слухайце, раз ўсё расказваю. У фільма да гэтага моманту былі у большасці сваёй фестывальныя паказы. Гэтыя фестывальныя паказы былі ўжо шмат дзе. То бок у нас была наша міжнародная прэм'ера ў Трайбэце ў Штатах, потым была еўрапейская прэм'ера ў Тарына ў Італіі, але апроч гэтага у нас быў паказ і ў Турцыі, у Бразіліі, у Калумбіі, у Індыі, потым ужо пасля еўрапейскай прэм'еры ў Швецыі. Я ўсіх не спамятаю, то бок гэтых паказаў фестывальных удзелаў, а ў Марока некалькі ўзнагародаў, по-моему, 3 агулам мы ўзялі на гэтых фестывалях, то бок гэта фестывальны шлях фільму, ён увесь час адбываецца, гэты паказы ідуць. Я не на ўсіх паказах магу прысутнічаць. І гэта адна частка з апошняга такога вялікага блоку. Ну, літаральна учора вярнулася з міжнароднага кінафестывалю ў Сафіі, дзе мы частка галоўнага конкурсу. А да гэтага быў паказ у Чыкага, таксама як частка фестываля. Кропка. Іншая сітуацыя, і Великабрытанія, тыя паказы, пра якія ты кажаш, гэта, по-моему, 5 ці 6 паказаў у розных гарадах, зроблены ў супрацы з фестывалем Кінатэка, фестывалем, які паказвае і класічныя, і сучасныя польскія фільмы. Некалькі там адзінак у супрацы. Наш лонданскі паказ адбудзецца 25 сакавіка ў Барбікан-цэнтр. Да гэтага ёсць яшчэ шэраг паказаў, як такое турнэ фестываля. І гэта як бы адна частка. Другая частка — гэта італьянскія паказы. Там у нас ёсць пракатчыца, якая набыла правы на фільм, якая арганізуе гэтыя паказы ў межах італьянскага пракату. Першы тур быў у лістападзе адразу пасля еўрапейскай прэм'еры, цяпер быў другі тур, і гэта было 5 паказаў у розных гарадах, такія, як это цяпер модна казаць, бутіковыя паказы. Ну, то бок таксама яна дамаўлялася з кінатэтрамі, але скажу, што гэта вельмі прыкольны досвед, таму што частка гэтых паказаў была ў адносна невялікіх гарадах, нават я б сказала, канкрэтна невялікіх гарадах. І пры гэтым ты прыязджаеш у гэта такі італьянскі правінцыйны горад, ну і там збіраецца па 60-70 чалавек на гэты паказ, таму што гэта кам'юніці вакол кінатэатра. Гэты маленькі кінатэатр прывозіць артхаус кіно. І вось яны такі, у некаторых выпадках гэта асацыяцыя, і там рэальна валанцёры сядзяць проста на касе. І яны так аб'ядноўваюцца, каб быць у стане, вось маюць гэты свой там маленькі кінатэатр і прывозяць туды фільмы на літаральна на некалькі паказаў таксама.
просто касмічная для мяне штука. Я Некая філіншчына. Філіншчына, уявляеце сабе такая рэчаіснасць у Смаргоне, там асацыяцыя кінааматараў у Смаргоне, і вось мы сабраліся, вось у нас цяпер кінатэатры, мы там валанцёры, мы ім, каб ён працаваў, і прывозім туды умоўнага бруталіста, да, і вось сядаем і глядзім, а яшчэ лепш запрошваем аўтараў такого кшталту аўтарскага кіно, якія маглі б яшчэ гэта прадставіць. Такі кінаклуб Круто. на маштаб гарадочка. Ну, Так, можна... але да гэтага кінаклуба далучаецца яшчэ тое, што яны менеджераць кінатэатр. То бок у іх ёсць свая пляцоўка, ну прынамсі у адным з месцаў, дзе я была, там канкрэтна, ну вось гэта фільм-асацыяцыя, яны займаліся менеджментам сваёй канкрэтнай пляцоўкі. Клас, дом культуры як мае быць. Ну, Во, ну што здорового человека, калі так. Давай про кіно поразмаўляем. Да, мы можем перейти. Уже про і так такія жесты, што мне слухаецца страшна. Юля, руками адчуваю, апрынаюцца пальчаткі, такой чпок гук, і давайте про кіно. Ну, давайте, разрезайте. Давай, Юля. Ну, з чого пачнем? Ну, заражай, ты ж захацела перайсці, вось і пачынай. Ну, давай ад агульнага. Ад агульнага гэта не па чарзе таго, што мы падрыхтавалі, просто мы ўжо закранулі тое, што паказы былі і ў паўночнай, і ў паўднёвай Амерыцы, і ў Індыі, і ў Еўропе. Якая рэакцыя на фільм? Як людзі яго ўспрымаюць, і адрозніваецца гэта ўспрыманне ад ўспрымання беларусаў, якія глядзяць гэты фільм, які ў себе назіранне? Слухай, беларусы гэта ўвогуле асобная катэгорыя гледачоў. Беларусы глядзяць гэтае кіно абсалютна іншымі вачыма ў маім адчуванні, чымся глядзець уся астатняя публіка, таму што беларусы глядзяць кіно, суадносячы гэтае кіно з уласнымі перажываннямі гэтых падзеяў. Ну, то бок у кожнага з нас нейкі свой след застаўся ў свядомасці ад 20-го года, і гэты след складаецца з тым адчуваннем ад фільма. Таму, ну, мне падаецца, што ў гэтым сэнсе вельмі цяжка параўноўваць рэакцыю. Іншыя гледачы, ну, залежыць дзе, напэўна, то бок былі больш такія ўключаныя. Вельмі цікавыя паказы. Я прыгадала нью-йоркскія паказы, ўжо паспела забыцца, як гэта было, тому што на паказе ў Чыкага трэба прызнаць, што ў Паўночнай Амерыцы яны такія вельмі вакальныя ў сэнсе сваіх эмоцыяў. То бок ось ідзе фільм, і яны услых прям выказваюць гэтыя свае эмоцыі. Там, я люблю такое. Клас. Не! І вельмі ўсё такое прям жывое, яно для нас вельмі дзіўна гэта адчуваецца, таму што мы проста да такого не прызвычайныя, у нас у лепшым выпадку смеюцца там на камедыі, і у маім фільме ёсць адна такая сцэна з печенькамі, і ну вось на ёй у еўрапейскіх паказах ёсць рэакцыя такая гукавая. Амерыканцы глядзелі і охалі-ахалі паўкіно просто на розных там этапах, падскоквалі і там да. Ну, это, конечно, цікава досі таксама, калі ты глядзіш за аўдыторыяй, якая... Так, я магу згадаць, калі я была на паказе ў Варшаве, я ў кінотэатр хадзіла. Мне здаецца, там большасць все ж таки была беларусаў, но усе сидзелі так ціхенька, мірненька, і так просто, ну, таму што так, это вельмі блізкая гісторыя для многіх, і усе так... Это паказ быў у абсалютнай цішыні. Я зараз не магу уявіць нават, як маглі гучаць гэтыя эмоцыі, ведаючы гэты фільм. Вау. Я думаю, што это не пра фільм, гэта пра традыцыю менавіта гледачоў, што яны просто, ну, так яны перажываюць там, вакальна перажываюць нейкія эмацыйныя моманты. Так, клас, гэта вельмі добра і вельмі добра для, мне здаецца, для ментальнага здароўя. Адразу усе эмоцыі ты сябе так... Слухай, а беларускія гледачы, вось наколькі табе падалося, ці быў такі досвед, што яны, ну, такі вельмі так шчыльна ставіліся да стужкі ў тым сэнсе, што вось у гэта я веру, гэта я не веру, тут магло быць так, а тут не магло быць так. Ну, то бок, такія вельмі уважлівыя да дэталяў. Ці не было такога? Слухай, не, у меня такого не было адчування, што мне, прынамсі, у твар такога не казалі. У меня быў адзін глядач, меркаванне якога для мяне ў гэтым кантэксце было суперістотным. Гэта быў Ігор Ільяш. Калі ён паглядзеў і сцвердзіў, што ўсё выглядае вельмі правдападобна, ну, то бок, зрэшты, я абсалютна адкрываю поле на тое, што ў кожнага могуць быць свае ўражанні, і з вялікай павагай стаўлюся да ўсіх тых, каму фільм абсалютна не падабаецца, і яны адчуваюць, што ён неправдападобны, але, ну, гэта такая, ведаеш, дыскусія пра густы ў мяне і ніколі не было. То бок, мне ніколі не было такой сітуацыі, што хтосьці вось устаў там і ў твар бы мне сказаў: не веру вот у гэта, вот так не можа быць, гэта магло не адбыцца. Не. Хаця я абсалютна уяўляю сабе, што не ў твар, пэўна,
шмат для каго нейкія мае рашэнні маглі выклікаць там непрыняццё, незразуменне, жаданне, каб было, не ведаю, больш, інакш, гучней, ці яшчэ неяк. Ну, але мы ўсё рознае проста. Это ок. Цікава, тому што у мяне было іншае ўражанне, я пра гэта таксама, не ведаю, ці ўжо ў падкасце распавядала, ці проста ў размовах, што мне падалося, і можа ты зараз гэта абвергнеш ці пацвердзіш, што табе наадварот было вельмі важна захаваць дакументальнасць у гэтым фільме. Як бы мне, наоборот, не хапіла нейкіх рэчаў, нейкіх такіх сцэн, якія выйшлі б за рамкі гэтай дакументальнасці, можа, неяк падкруцілі бы эмацыйна нейкія моманты, асабліва да тых людзей, якія не ў беларускім кантэксце, напрыклад, звязаныя з атрыманнем, з гвалтам або, ну, з нечым. А адначасова з гэтым здзіўляе, што імёны іншыя ў герояў, як бы гэта, здаецца, гісторыя пра іх, але не пра іх, таму што іх завуць інакш. І то бок, вось распавядзі проста, наколькі сапраўды табе гэта было важна захаваць вось гэтую аўтэнтычнасць, максімальна зрабіць гэтую гісторыю такой узятай з рэальнага жыцця. Я раздзелю гэтыя штукі, тому што гэта дзве розныя рэчы. Наколькі гэта гісторыя ўзята з рэальнага жыцця і іншыя імёны герояў, і дакументальнасць. Парадаксальна, это два парадкі, якія адно з адным не звязаныя, прынамсі для мяне ў кантэксце гэтага фільма. Мне хацелася аддзяліць рэальных Ігара і Кацю ад герояў Лены і Іллі, таму што мне вельмі важна было, каб людзі глядзелі кіно, а не ўваходзілі ў дыскусіі пра тое, а гэта Каця, а не Каця, а яна не такая. Я ведаю, што Лена не такая, як Каця. І гэта наўмысна зроблена, таму што я шукала найбольш такі чалавечы, найменш геройскі бок у гэтых персанажах, каб людзі, якія гэта глядзяць, маглі ўбачыць не такога чалавека з мрамара, жалеза і бетона і з усяго вось гэтага, а каб маглі ўбачыць чалавечы кошт. І тут, ну, проста гэта сфера камфорта, раздзяленне адносінаў персанальных Лены і Іллі і персанальных адносінаў Каці і Ігара, так? Таму гэта імёны іншыя. Пытанне пра дакументальнасць месседжа, пра дакументальнасць формы, пра дакументальнасць аповеду, пра адсутнасць падкручвання. Абсалютна свядомы выбар. Таму што калі ты, як толькі ты бачыш штукі, якія відавочна, кіношна падкручаныя, о дзіва, у маім перакананні, гэта адбірае эмацыйнае напружанне. Таму што ты ведаеш, што это ў кіно. У цябе з'яўляецца такі фільтр камфорт. А, ну ладно, это только фильм. Всё. Это мой дзіцёнак, калі са мной глядзіць такія фільмы, і яна там кажа, мама, не бойся, это толькі кіно, ўсё нармальна. І вось гэтая штука, калі ты прыбіраеш гэтае падкрэслена кіношныя прымочкі са спосабу аповеда, і ён падаецца абсалютна дакументальным, ты забіраеш гэты фільтр, які дае тебе камфорт глядзець, гэта як прыдуманую гісторыю, як гэта толькі кіно. Гэта не сапраўды, гэта не насамрэч. Гэта проста там малюнак. Гэта фантазія. Я пайшла такім шляхам. Я разумею, што гэта не на ўсіх будзе працаваць, не для ўсіх спрацуе, хтосьці будзе глядзець і будзе там лічыць, што няма эмоцый, нудоты, нічога не адбываецца. Я з гэтым окей. Гэта такое кіно, якое спрацуе, ну, на свайго канкрэтнага гледача. Таксама вось пра стрыманасць настрою фільмам, ну, відавочна, што гэта было зроблена наўмысна, ці ты асэнсавана да гэтага падыходзіла, і ці звязана гэта было, магчыма, з тым, што гэта будуць глядзець беларусы, а беларусы звычайна так вельмі эмацыйна рэагуюць. Калі ты памятаеш гісторыю з Курэчыкам, ён там здымаў свой серыял Акрэсціна, і все там проста, калі пабачылі там першыя кадры з адымачнай пляцоўцы, там хтосьці кагосьці расстрэльвае там недзе ў камеры, Лідорах, так, і там его, так, а ён потым патлумачыў, што гэта быў сон, але, ну, гэта нікога не спыніла, праклінанне яго. Таму вось цікава было, ці рабіла ты вось гэтую стрыманасць у «Пад шэрым небам» наўмысна, ці гэта проста было зроблена без аглядкі, умоўна, на вось гэтую такую скрупулёзнасць. Гэта было зроблена абсалютна наўмысна, але без усялякай аглядкі на вонкавае меркаванне. То бок, я шчыра веру, што калі ты спрабуеш падстроіцца і прыняць форму чаканняў, якія ў тваёй галаве ёсць у нейкай публікі ў дачыненні да цябе, то паўстаюць такія мутанты з гэтых творчых прадуктаў, якія і нешчырыя, і несапраўдныя, і па выніку не падабаюцца тым, пад каго яны спрабавалі мутаваць, каб вось нібыта усім падабацца. Я не хачу, каб гэта прыгучала неяк
нахабна альбо занадта самаўпэўнена, не ў гэтым справа. Просто я распавядаю так гэты фільм, як я адчуваю, што магу яго распавесці шчыра. І раблю гэта так не таму, што баюся, што хтосьці будзе мяне крытыкаваць, не таму, што хачу, каб там спадабацца, спрабую прааналізаваць чыесьці густы, думаць, ой, курэчка загнабілі, цяпер я таксама баюся. Абсалютна такой думкі не было. Мне хацелася зрабіць штосьці, у чым будзе праўда. І гэтая праўда прапушчана праз мае вочы, таму што інакш немагчыма. І ёсць людзі, якія, ёсць рэцэнзенты, якія ўспрымаюць гэта як абсалютна шукаю добрага слова на пераклад эмоцыю, якія цябе развальваюць на некалькі кавалкаў, менавіта за кошт таго, што яно такое стрыманае, менавіта за кошт таго, што яно не дае гэтага камфорту кіношнасці. З іншага боку, будуць тыя, хто заўжды будзе хацець больш іншай формы. Это окей. Ці былі ў цябе нейкія рэферэнсы да гэтага фільма? Палітычныя драмы, ці там нейкія іншыя сацыяльныя, ці там яшчэ што-небудзь? Слухай, былі рэферэнсы нават у нашай заяўцы. Такім адным з вялікіх рэферэнсаў маіх увогуле па жыцці гэта племя Міраслава Слабашпіцка. Так, я заўжды дзесьці там у іншае месца ўсё ж такі ў прозвішчы змяшчаю. Так, для мяне гэты фільм проста шэдэўр у сэнсе такой эмацыйнай працы прапрацоўкі. Ён вельмі дакладна ведае, калі яму трэба падысці бліжэй з камерай, калі ён адыходзіць далей з камерай, і вельмі дакладна адыходзіць далей з камерай. Калі вы памятаеце, як скончваецца гэты фільм, ён скончваецца вельмі брутальнай сцэнай. Ён нам забівае... Але пры гэтым, дзе камера засталася? Яна засталася звонку. Так. Яна глядзіць на гэта ўсё аб'ектыўна, таму што калі б ты пайшоў і пачаў паказваць у дэталях вось тое, што там адбываецца, это іншы эфект, это іншае адчуванне. Пры гэтым у іншых частках фільма ён выбірае іншую пазіцыю для камеры, ён паказвае бліжэй. Бок это вельмі цікавая праца і вельмі таксама натуральнае кіно, якое сярэдні планы, калі я не памыляюся, ён так робіць падзеі у фінальнай часткі адбываецца ў памяшканні, куды прыходзіць галоўны герой там з табурэткай і пачынае забіваць, там як бы ўсё нібы бачна, але гэта агульны... Гэта не сярэдні план, гэта агульны план, таму што гэтая камера застаецца звонку памяшкання, і ты бачыш, як ён заходзіць унутр і як бы робіць там свае штукі. Спрабую не псаваць тым, хто не глядзеў кіно. Адным з таксама з рэферэнсаў у сэнсе такой вельмі, такой... Мне падаецца ўсё ж такі, чаму таксама як бы такая пэўная інтравертнасць у героях, што беларусы, мы такія людзі, якім цяжка быць вельмі экспрэсіўнымі ў сваіх эмоцыях. Мы не італьянцы. І таму, калі я ў італьянскай агушцы глядзела гэта кіно, это, конечно, быў асобны досвед. Таму што італьянцы ўсё глядзяць у агушцы, і, адпаведна, для праката гэтае кіно таксама пераагучылі мы на маё... Дубляж быў. Дубляж, так, дубляж зрабілі. Таму, як бы мы перажываем гэта так унутры. І ў гэтым сэнсе такой вельмі шведскі падыход да працы з акторамі. Ёсць такі фільм, які у Польшчы называўся «Інтрус», ангельская версія была «Hereafter» Магнуса фон Хорна, польска-шведскага рэжысёра, які жыве і працуе тут, які зняў дзяўчыну «Girl with a Needle», якая была цяпер намінаваная на Оскар, гэта быў ягоны дэбютны фільм. І там, такая дастаткова цяжкая гісторыя, але вельмі прыгожа таксама распаведзеная менавіта такімі статычнымі кадрамі, цікавай кампазіцыяй кадраў, колераў, гэта быў таксама рэферэнс. Адна сцэна з Бёрдмана была вялікім рэферэнсам, калі дачка крычыць на свайго бацьку, што яго там няма твіттера, ён нічога не ведае. У кантэксце таго, як камера пазбягае спакусы перадаць ягоныя эмоцыі, як яна адыгрывае ягоныя эмоцыі на гэтым адным кадры. Вось такія былі. Это 3 дакладна былі. По-моему, было штосьці яшчэ нумар 4. Быў яшчэ экзамен, я забыла, як прозвішча румынскага рэжысёра. З новай румынскай хвалі, напэўна. Як яго? Добра, я зараз прагуглю. Во-во-во. Манжо. Мне яшчэ цікава, паколькі гэта «Пачэрым небам» ўсё ж такі, у пэўным сэнсе гэта працяг фільма ў жывым эфіры. Калі я глядзеў, былі адчуванне, што ў жывым эфіры ўсё ж такі, гэта на мой суб'ектыўны погляд, сама гісторыя была ўсё ж такі у пэўным сэнсе гераізацыі вось гэтага рашэння галоўных герояў там працягваць эфір,
але пад шэрым небам ты зняла цалкам па-іншаму гэтую сцэну, і яна ўжо не выглядае як гераізацыя. Чаму ты вырашыла ўсё ж такі змяніць гэты погляд, які быў у цябе у першым фільме, і змяніць яго на такі надзвычайнае пражыванне вось гэтых траўматычных эпізодаў? Кожны з гэтых фільмаў мае сваю ўнутраную драматургічную структуру, мае сваё драматургічнае пытанне, мае сваю форму і мае свой жанр. У жывым эфіры у пэўным сэнсе быў такім міксам фільму экшн з рэальнымі падзеямі. Ён быў так пабудаваны. Там акурат уся драматургія была пабудаваная менавіта на прыняцці гэтага рашэння. Ці мы застаемся, ці мы не застаемся у эфіры, і што будзе далей. Ну, то бок, сама гэта канструкцыя, яна абсалютна іншая. У «Пад шэрым небам» эпізод у кватэры — гэта экспазіцыя, гэта ўваход у гісторыю. Але мушу тут прызнаць, што пераасэнсавала пэўную штуку ў кантэксце сцэны у жывым эфіры пасля размовы з Дашай Чульцовай. Мы з ёй размаўлялі пра тое, як яна паглядзела кіно, што яна адчувала, на што яна звярнула ўвагу. Канешне, ўсё было інакш, усё цягнулася значна даўжэй, то ўсё ясна, але ў нашых абмеркаваннях яна ў пэўны момант сказала мне такую штуку, кажа, ведаеш, з твае гераіні яны так прымаюць рашэнне, прям свядома прымаюць рашэнне, што вось мы цяпер нешта робім, і як бы ты адчуваеш такі цяжар моманту, значнасць гэтага моманту. І, маўляў, я разумею, чаму гэта так у фільме, але ў нас такога не было. У нас не было такога цяжару моманту, які нас спынілі і сказалі, што вось вы цяпер прымаеце рашэнне на ўсё сваё астатняе жыццё. Ясна, што сама праца журналісткай у гэтых акалічнасцях прадугледжвала пэўны ўзровень смеласці на старце, пэўны ўзровень геройскасці на старце. Але мы гэтага рашэння вось так не прымалі. І гэта мяне потым падштурхнула да таго, каб думаць над структурай «Пад шэрым небам», таму што ў «Пад шэрым небам» парадаксальна гэтае ж рашэнне ёсць. Такога ж кшталту рашэння ёсць, толькі яно прымаецца ў іншых акалічнасцях і працуе ў пэўным кантрапункце да гэтага першага рашэння, якое праскоквае, праскользавае і прымаецца паўаўтаматычна у жарсці хвіліны, да? І супрацьпастаўляецца фінальнаму рашэнню, якое прымаецца ў адасабленні цішыні і з пэўнай свядомасцю кошту, які за сабой пацягне. Таму, так. Пры гэтым я не думаю, што цяпер, калі б я рабіла ў жывым эфіры, было б вельмі цяжка яго зрабіць з нуля, але там же ж мэта была таксама такая, каб аддаць тое рашэнне, якое мусілі прымаць не толькі гераіня гэтага фільма, а якое прымалі так ці інакш усе беларусы ў гэты момант, у гэтую хвіліну. То мы ідзем ці мы не ідзем. Это простая штука. Але, што, не было ў цябе такого пытання? Я застаюся ці я выходжу? Разумееш? Глядзі, у жывым эфіры ты зняла, калі абедзве і Кацярына і Дар'я былі у зняволенні. Дар'я потым выйшла, сказала вось, там у вас быў шанец паразмаўляць з Кацярынай, а тым больш яшчэ зараз з Ігорам не маеш шансу паразмаўляць. І наколькі ўвогуле гэта некамфортна рабіць кіно пра герояў, якія знаходзяцца ў зняволенні? Слухай, з Ігорем мы размаўлялі вельмі шмат у працэсе стварэння фільму. То бок тут акурат з нашых размоваў і будаваліся гэтыя героі, і паўставалі пытанні, і шукаліся з ягонай, у прынцыпе, пэўнай фразы, дзесьці паўстала гэта маё адчуванне драматургічнай структуры, і пра што можа быць гэтае кіно. Таму што падаецца, што ты бярэш кароткі метр, развіваеш яго ў поўны метр. Звычайна, это вельмі дрэнная ідэя, тому што калі ты ўжо зрабіў кароткі метр, і ён у цябе спрацаваў у формуле кароткаметражнай, вельмі цяжка прапрацоўваецца тое, што ты ўжо аднойчы пражыў, прапрацаваў, зняў, неяк прапусціў праз сябе, вельмі цяжка гэта пераводзіцца ў наступны фільм. Таму я шукала абсалютна іншую гісторыю. Это два вельмі розныя фільмы. Пра дзве абсалютна іншыя рэчы. І размовы з Ігорам былі крыніцай зразумення, пра што будзе гэты поўны метр. Канешне, мне вельмі хацелася паразмаўляць. Я чытала некаторыя лісты. І, дарэчы, наконт гераізацыі, это вось гісторыя пра тое, што там нажыва занадта гераізаваная, а «Пад шэрым небам» кшталт такое суперстрыманае. Заўжды ёсць пэўная штука. Я так асцярожна ставілася да таго, каб у аповедзе, які на паперы, па структуры супергеройскі. Просто ты распавядаеш сюжэт людзям за
з-паза нашага кантэксту, но яны уяўляюць супергерою. То бок это такая нейкая вось нарацыя. А мэта была адысці ад гэтага такога супергеройскага наратыву і дзесьці можа зняць крыху патаса у чымсьці, што само па сабе перапоўненае гэтым патасам. Ну, таму таксама такая выключная асцярожнасць у форме. Я калі глядзеў твой паўнаметражны дэбют, у меня было адчуванне, што я пераглядаю твае мінулыя фільмы. У пэўным сэнсе вось «Пад шэрым небам» мне нагадала з аднаго боку драматургічна дачку. У дачцы гэта была бацька і дачка, тут гэта былі сямейная пара. Але галоўным героем быў мужчына, які спрабаваў змагацца сістэмай. Герой таксама ў «Пад шэрым небам» змагаецца сістэмай, такім левіафанам аўтарытарным. Наколькі табе важна, вось, што героі былі менавіта мужчынамі? Абсолютно выпадковая гісторыя. Тое, што гэта сутыкненне ўсё ж такі асобы і нейкай дзяржавы, нейкіх вельмі хваравітых дзяржаўных установак, таму што ў дачцы гэта было, нагадаю, проста звязанае з абортамі. Тая праблема, якая яшчэ дагэтуль не вырашана ў Польшы. Но ў Беларусі гэта відавочна з аўтарытарным рэжымам, які 30 год трывае, яго там не зваліць дагэтуль. Наколькі табе важна вось гэтая тэма супрацьстаяння асобы і вось гэтай пабудаванай дзяржаўнай сістэмы? Галоўны герой мужчына абсалютная выпадковасць, таму што дачка, у прынцыпе, пісалася на галоўную гераіню. І была думка пра тое, што дзяўчынка будзе галоўнай гераіняй, але ў працэсе працы зразумелася, што перацягвае на сябе драматургічны цяжар менавіта бацька, які мае патэнцыял на тое, каб змагацца з гэтай сістэмай, на тое, каб спрабаваць дайсці да справядлівасці для дачкі, да вырашэння сітуацыі дачкі, і не вельмі у яго гэта атрымоўваецца ў сутыкненні з такой безасабовай, бездушнай сістэмай польскай. У выпадку «Пад шэрым небам» тут хутчэй рашэнне было прынятае. Вельмі часта адзначаюць, што это такі паварот класічнай схемы, што жонка, якая чакае героя мужа, а тут наадварот муж чакае гераіню жонку. Ну, але таксама яно выпадкова ў пэўным сэнсе апынулася, ну ж так проста ёсць. Ёсць Каця, якую пасадзілі, ёсць Ігор, які яе чакаў, які застаўся на волі. Я выбірала перспектыву таго, хто чакае. Таму што мне падаецца, што, канешне, тое, што адбываецца ў калоніі, гэта абсалютна страшныя штукі. Але мы іх сабе уяўляем, як бы гэта перспектыва для нас больш такая відавочная. Мы можам запытаць ка ўсіх, хто уяўляе, што адбываецца ў калоніі. Ну і чалавек у стане як бы сабе спраецыраваць у эту сітуацыю, што там можа адбывацца, да? А пры гэтым перспектыва таго, хто застаўся звонку, хто ёсць гэтай такой ціхай часткай чакаючых. Па-першае, гэта была та перспектыва, да якой я магла наблізіцца і зразумець яе, распытаўшы Ігора пра то, як гэта, да? І адчувала, што больш праўдзіва змагу яе перадаць. А па-другое, гэта такая абсалютна небачная частка працэсу, на якой мы як бы не фокусуемся, у прынцыпе, што вось як яно з гэтага вонку. Пры гэтым мы ж перажываем, таксама перажываем ейны боль яшчэ больш, таму што мы не ведаем, што там адбываецца. Гэта таксама невядомасць, якая ты дабудоўвае у тваёй галаве гэта да нейкіх неверагодных памераў. Таму у сэнсе сутыкнення чалавека і сістэмы, ну гэта тэма, якая мяне захапляе, якая мяне цікавіць, у якой я шукаю нейкіх адказаў на тое, што мы можам зрабіць. Это такое, пэўна, агонь, з якога выходзяць фільмы, пачуццё несправядлівасці і таго, як эту несправядлівасць можна разбіраць, і чаму мы жывем у свеце, які так часта адчуваем як несправядлівы. Такі мостик могу зрабіць акурат, бо я хочу перайсці да такого, я назову гэта матывацыйны блок пра асабістае, таму што ты перад тым, як займацца кіно, займалася журналістыкай, і чаму ты вось вырашыла зараз змяніць медіум, скажем так, праз які ты даносіш... Ну, зараз, я маю на увазі, ну, адносна зараз. Адносна зараз. Ну, я вже, гэта пытанне, як бы я ўжо жыву ў Польшчы, больш, чым жыла ў Беларусі, і, в прынцыпе, по-моему, кіно я ўжо займаюся даўжэй, чым займалася журналістыкай. А, окей. Пры гэтым цікавая такая змена, ведаеш, з журналістыкі, з чагосьці, што патэнцыйна звязана больш з дакументальнымі гісторыямі, перайсці у выбраць інструмент як мастацкі фільм. Як у цябе адбыўся гэты трансфер? Ведаеш, што яны насамрэч бліжэй ад сябе, чым магло б падавацца, таму што ў журналістыку я таксама прыйшла з такіх вельмі ідэалістычнага адчування і патрэбы змяняць свет, уплываць на рэчаіснасць. Я выхавалася ў сям'і журналіста, для якога таксама там вось гэтая
незалежнасць журналістаў у нашай дуальнай беларускай рэчаіснасці чэсных і нячэсных, яна была істотная. Як бы я ў гэтым наратыве змагання вырасла, і маімі там падлеткавымі героямі, гераінямі была Анна Палітковская, і былі думкі пра быццё ваенным карэспандэнтам, ваеннай карэспандэнткай і так далее. То бок было такая штука. Можа, гэта плыве, ведаеш, з маніяй велічыя, што хацелася рабіць важныя штукі хацелася рабіць. І ў пэўны момант, просто вельмі цяжка было функцыянаваць у журналістыцы, якая працавала адсюль туды. Мы записываемся ў Варшаве, у студыю, якой я свайго часу таксама, дарэчы, працавала. І гэтае адчуванне дысацыяцыі з рэчаіснасцю, якая вакол цябе, яно у пэўным моманце проста прыгнятае. Тым больш, калі ты працуеш на свет у адноснай стагнацыі і надзеі на нейкія змены, перамены, як бы ты не бачыш, ты не прыналежыш ні тут, ні там. Я працавала журналісткай у мае там 20+, у момант, калі ты акурат так вельмі інтэнсіўна шукаеш свайго месца ў свеце. Таму я думаю, што кіно сталася такім выхадам, па-першае, з гэтай дысацыяцыі з рэчаіснасцю, спробай злавіць нейкі контакт з кантэкстам, у якім ты ёсць, універсіфікаваць медыум, у якім працуеш, каб ён быў функцыянальны ў любой рэчаіснасці, у польскай, у беларускай, у любой. Але, карані засталіся тыя ж. Мне не цікава... у сэнсе, я рабіла камерцыйныя праекты, абсалютна, гэта класны працэс, я люблю сваю працу, у тым ліку вельмі камерцыйную працу. Не, я працавала на серыялах, з рэкламы у мяне не вельмі склалася. Я нават спрабую прыгадаць, былі там нейкія асобныя спробы, але гэта той свет, у які неяк я так вось не зрабіла адпаведнага высілку, каб зайсці. І ніколі такого памкнення вось у той менавіта, каб рабіць рэкламу, каб прабівацца ў рэкламу не было. Мне заўжды хацелася рабіць менавіта ігравое кіно. Але у свеце ігравое кіно ты таксама працуеш вельмі ў розных жанрах. Але менавіта тое, што маё аўтарскае, заўжды было з нейкай такой патрэбы, як это сказаць, калі не пачыніць паламаны свет, то прынамсі як бы дастаць і паказаць тое, што ім не так. Кіно для мяне мела свайго часу такую ролю і функцыю, мяне натхняла на тое, каб там імкнуцца да чагось. Я там хацела перамагаць вампіраў, быць юрысткай, у залежнасці ад актуальнай тэмы, якая руліла ў даступным аўдыёвізуальным кантэксце, то ведаць. Юля хотела у тебя запытать, як ты... Юля хотела запытать. Я покину этот жарт про монтажер, окей, добра. Юля хотела тебя запытать. Это правда. Ну, давай. Да, як ты сумяшаешь вось працу рэжысёркай і сям'ю? То бок, як вы дамовіліся? Слухай, існуе просто вельмі шмат стэрэатыпаў. І нават не столькі з перспектывы жаночай, колькі я такія ж заўвагі чула і ад рэжысёраў мужчын, што, маўляў, гэта вельмі цяжка, ледзь немагчыма імець і сям'ю, і кар'еру рэжысёра ці рэжысёркі. Я мушу пагадзіцца з такім меркаваннем. Гэта вельмі цяжка, таму што, гэта, па-першае, праца, якая не дае табе ніякай стабільнасці ў сэнсе гадзінаў працы, стабільнасці ў сэнсе прадбачлівасці там заробку. Гэта цяжка. Вымагае, калі ты ў праекце, ў працэсе, вымагае занятасці там і па 14, і па 16 гадзінаў. І пры гэтым, уключае цябе вельмі моцна, вымагае падарожжаў. Я за там апошнія 3 гады, нават больш, я ўжо пачынаю прыгадваць, калі гэта было, калі быў прамоушн дачкі, то там было менш фестываляў, і дачка была яшчэ маленькая зусім. Але было так, што ты проста ездзіш на фестывалі, гэта займае твой час, гэта прадугледжвае, што ў цябе мусіць быць плечы, якія будуць вырашаць усе вашыя штодзённыя пытанні. Яшчэ я думаю, што з партнёрам, з дарослым партнёрам ты ў стане дамовіцца, у сэнсе, што з другім дарослым чалавекам, са сваім партнёрам, прыгучала страшна дарослым партнёрам, нібыта могуць быць недарослыя. Не, у сэнсе, я мела на увазе, што ў адносінах са сваім партнёрам, які таксама дарослы чалавек ці партнёркай, ты можаш на пэўныя штукі дамовіцца. У адносінах з дзіцёнкам гэта вельмі складана, таму што ты маленькаму дзіцёнку не можаш слумачыць, слухай, цяпер у мяне будзе кар'ера, а ты пачакай. І гэта заўжды, баланс, гэта заўжды выбары, гэта заўжды шлях праз пачуццё віны, і гэта заўжды складанае
шлях. Я не так давно мне трапіўся нейкі запіс такой прадюсеркі амерыканскай Шонды Раймс, якая, не ведаю, ведаеце вы хто гэта, анатомію Грейс Анатомі, напрыклад, вось яна рабіла, там серыялы скандал, ну такая вельмі паспяховая і уплывовая жанчына ў індустрыі. І яна прымаўляла на нейкім выпуску, яна казала, слухайце, калі вам падаецца, што я вось мама там, по-моему, яна нават на той момант казала, што яна адна мама 3 дзяцей, што вам падаецца, што я там суперчалавек, у мяне ўсё атрымоўваецца. Не. Кожны раз, калі я там іду на спектакль майго дзіцёнка, гэта азначае, што я прапусціла штосьці на працы. Калі я прыйшла на працы і давезла на працы, гэта азначае, што мне давялося гэта адрэзаць ад іншай часткі майго жыцця. І гэта заўжды баланс. Гэта вельмі такая гімнастыка, лагістычная акрабатыка і вымагае вельмі адпаведнага чалавека да партнёрства, які будзе ў стане у такой канфігурацыі вытрываць, як мой муж са мной яшчэ не развёўся, для мяне загадка. Штодня задаецца гэтае пытанне. Калі прышу яго, мала таго, што застацца з дзіцёнкам на тыдзень, так яшчэ 200 мяне на самалёт о 4 раніцы. Я б з сабой ўжо развілася. Помнік. Святой чалавек, так вам скажу. Не слухай. Падзякуем яму за тое, што ты ёсць, і што мы можам глядзець твоё кіно. Так што, да. Ну што, апошняе пытанне нейкае? Давай. Якое? Ну, выбірай ужо. Якое ты хочаш яшчэ? Не, ну я уже задаў. Юля хотела запытаць. Юля, я думаю, ты можаш Тарас хотел спросить. Тады на канцовачку просто яшчэ запытаюся. Мы ўжо трошку казалі пра рэферэнсы да фільму, але ці можаш просто падзяліцца? Мы любім дзяліцца тым, што мы глядзім і што нам падабаецца глядзець там не па працы, для сябе, а можа і для працы. Увогуле, што вось ты любіш глядзець, што на цябе паўплывала як на рэжысёрку, і можа нават можаш падзяліцца сваёй кінамарай? Кінамарай. Але ў сэнсе, што паглядзець, ці кінамару ў якім кантэксце? Ці што зняць? Што ты хацела зняць, так. Што я люблю глядзець? Я насамрэч люблю глядзець вельмі розныя штукі. І ў мяне ёсць шмат guilty pleasures, у якіх я, не прызнаюся людзям, тому што я сур'ёзная рэжысёрка, аўтарскае кіно здымаю. Але, напрыклад, Big Bang Theory я глядзела разоў 30, цяпер пераглядаю. Вы што, это маё... Адно з маіх такіх, ну, можа, не самага нават guilty pleasures, тому што Анатомію Грэя таксама паглядзела амаль усё, не ўсё. Это ж там колькі сезонаў, вау. Але ў мяне ёсць розныя катэгорыі контенту. Тому што ёсць контент, напрыклад, які я гляжу, як ён працуе структурна, я пры гэтым магу рабіць, у мяне ёсць асобная катэгорыя контента для прасавання. Тобто гэта такая штука, на якой я не мушу засяродзіцца ў 100%, але, ну, як фон, я прыглядаю, што таму бранжы адбываецца. Ёсць такія штукі, які пераносяць мяне проста ў пэўны настрой, як Big Bang Theory. Калі мне грустна і цяжка, вось это такое feel good штосьці, што я вельмі добра ўжо ведаю, але яно мяне кудысьці там адпраўляе ў пэўнае адчуванне, ў пэўны момант, магчыма, калі я глядзела гэта першы раз. З такіх больш сур'ёзных штукаў трэба прызнаць, што я, ў прынцыпе, з поўнай увагай, з улікам таго, што часта з'язджаю і вельмі шмат працы, то я вельмі рэдка хожу ў кіно. Найчасцей, калі я гляджу кіно ў кіно, гэта адбываецца падчас фестывальных маіх паездак. Апошняе, што я паглядзела на фестывалі, гэта было «Семя святой фігі», іранскае кіно. Ну, да якога ў мяне было шмат думак, не магу сказаць, што это будзе мой там рэферэнс назаўжды. Не падалося, што такі фільм мог бы паўстаць і пра Беларусь? Мог бы, конечно, мог бы паўстаць і пра Беларусь. Насамрэч, як бы гісторыя пра тое, што усе, хто так ці інакш перажывалі нейкага кшталту аўтарытарныя рэжымы, маюць значна бліжэйшы досвед да нашага, чым нам падаецца. Мы думаем, што такі унікальны, і так было толькі ў нас. Насамрэч не. І я гэта чула з боку кітайскіх гледачоў, чылійскіх, амерыканскіх, якія знаходзяць перасцярогу сабе, іранскіх, у тым ліку, венесуэльскіх. Вельмі падобныя механізмы як бы такого аўтарытарнага прэсінгу спрацоўваюць. Што яшчэ такого паглядзела? Паглядзела Марію, паглядзела Канклав, паглядзела Анору ў самалёце ў Чикаго. Не пашкадавала, што паглядзела ў самалёце. Рэальны боль, ну такое, гэта з апошняга таго, што я глядзела. А з такога кіно, якое я паглядзела, это круто было зроблена, я паглядзела, слухайце, гэты фільм на фестывалі ў Бразіліі, што цікава, ён быў па-шведску з партугальскімі цітрамі. Я засела ў самую сярэдзіну залі, і ўжо не было куды дзівацца, калі я ўсвядоміла сабе, што ангельскіх цітараў не будзе. І мне трэба як бы глядзець, спалучаючы вось гэтыя дзве мовы. Гэта быў фільм «Сыны» пра ахоўніцу, якая працуе у турме. О, я напомню, я глядзеў, але ў Польшы. І ў гэтую турму пераводзяць хлопца, які забіў так яе сына.
Вельмі круто зробленае кіно. Вось я гэты фільм глядзела і думала, усё ў ім ёсць, няма ў ім нейкай такой патаснасці, штучнасці і нацягнутасці гісторый. Пры гэтым вялікая таямніца, вялікае напружанне. Ну, рэальна трылер, але трылер, які дасягаецца не коштам там пагоняў спецыяльных службаў і вось гэтага ўсяго, які дасягаецца на напружанні паміж героямі, на такім вельмі псіхалагічным цяжары. І вельмі добра адпрацавана таксама псіхалогія ў гэтым фільме. Мне спадабалася. Клас. Не зашмат музычкі, так як я люблю. Дзякуй вялікі, запомню, пагляджу, пашукаю. Дякую. Мара Тамковіч была ў нас у гасцях, правялі размову Тарас Тарналіцкі. Юлія Алексеева. Ну, мы яшчэ нагадаем перад закрыццём, што трэба прыйсці 26-го пачынаецца пракат. Не, 26-го будзе Польшчы урачыстая... жыве, нагадаем, тыя, хто ў Польшчы жыве, ты могуць прыйсці. 26 сакавіка будзе закрытая урачыстая прэм'ера, так, это закрыты івент, квіткі на які не прадаюцца, ёсць толькі для запрашэння. Так, запрашаю я персанальна, але у пракат як это выходнае адкрыцця, гэта 27 сакавіка, прыходзьце ў кінотэатры, пішыце сваім кінотэатрам з патрабаваннем і набудзьце кофе падкасту, куды Нашаму падкасту у подпісе да гэтага выпуску відэа, так, абавязкова будзе. Будзе так спасылка. Супер. Да сустрэчы. Дзякуй, да сустрэчы, пачуемся.